Добрай раніцы, шаноўнае гаспадарства. Сёння некалькі словаў наконт беларускай навукі і беларускай адукацыі. Бо учора я паглядзеў так выпадкова, можна сказаць, нарэзку ад нашай нівы на Ютубе нарэзку выступу Лукашэнкі перад навукоўцамі. Ну і, як вядома, здриснуўшыя прапаганданы заўсёды, што б не сказаў Лукашенко, павінны казаць, што гэта дрэнна, а трэба рабіць неяк наадварот. Альбо яны нават не кажуць, што трэба рабіць, ну проста што ён не скажа, што ён не зробіць, усё дрэнна. Ну і тут яны, канешне, рабілі нейкі выгляд твару, крыўляліся, корчылі грымасы, толькі каб паказаць, што Лукашенко нейкую бздуру нясе. Насамрэч, тое, што сказаў Лукашенко адносна агульнай характарыстыкі беларускай навукі, гэта ўсё абсалютная праўда. Праўда ў тым, што і навукоўцы, і іх кіраўнікі часцяком і вельмі часта, скажем так, проста бяздарныя лайдакі і хамы. І яшчэ яны абавязкова крадуць, дадам ад сябе. Там, дзе дрэнна ляжыць, яны абавязкова скрадуць. Там, дзе няма дагляду, 100% абавязкова скрадуць. Нават не 97, 100% скрадуць. І яшчэ зробяць сябе героя. Ну, хаця потым, канешне, Лукашенко сам сябе пачаў супярэчыць, і ён, аблаяў у сваім стылю тых, хто кпіць з беларускай навукі, хто, ухваляе навуку там на захадзе. Але сутнасць беларускай навукі, нават не гледзячы на гэтыя адхіленні ў сваіх адзнаках, адхіленні ад тэмы, ён зразумеў правільна. І мы даўно казалі, ўжо шмат гадоў, дзесяткі гадоў кажам, што беларуская навука і адукацыя, а асабліва грамадазнаўства у сферы сацыяльных навук, а не прыкладных, гэта чыстая схаластыка, перапісванне, плагіят і кампіляцыя. Ну, а таксама яшчэ чыстае халуйства перад уладай. Нават там, дзе улады і не просяць, яны ўсё роўна зробяць па-халуйску. Шмат у мяне прыкладаў. Хто хоча, можа самастойна увайсці ў тэму, і ён у гэтым пераканаецца. Таму без роспуску, на мой погляд, адукацыі, ўсёй сістэмы і ўсёй сістэмы навукі і ўтварэння яе з нуля, то ніякага станоўчага руху не будзе. Увогуле, беларускую дзяржаву трэба перазапускаць з нуля не толькі ў сферы навукі і адукацыі, шмат у якіх сферах. Некаторыя сферы развіваюцца і так больш-менш не кепска. Напрыклад, ахова здароўя. Напрыклад, транспарт не кепска развіваецца. Ну, мы яшчэ можам назваць некаторыя галіны дзейнасці ў Беларусі, которые на добрым узроўні існуюць зараз. Але гэта толькі не навука і толькі не адукацыя. Яе трэба расфарміраваць і на здаровых падставах, на здаровых прынцыпах, на здаровых арганізацыйных сістэмах будаваць усё нанова. Ну і яшчэ што пацешыла? Пацешылі меркаванне Лукашэнкі пра тое, як нашыя беларускія сілавікі захавалі ў 20-м незалежнасць. Ну, гэта было ў кантэксце таго, што роля сілавікоў для того, как іх паважалі ў грамадстве і ў кіраўніцтве краіны, была пацверджана падзеямі 20-го года, ну і наступнымі падзеямі. А роля навукі не была пацверджана нічым фактычна.
Дык вось, даўно ён Лукашенко гэтую тэму незалежнасці і суверэнітэта не закранаў увогуле. Ягоная прапаганда ўсё больш праслаўляла апошнія гады пасля 20-го года тэму, значыць, брацкага саюза з Расіяй, тэму барацьбы з нейкімі там агрэсіўнымі памкненнямі Захада, тэму украінскай агрэсіі, украінскага нацызма, там мілітарызму і так далей. А тут раптам ізноў всплыла незалежнасць і суверэнітэт. Канешне, ён кшталту пра незалежнасць ад Захаду, але мы-то ведаем, што гэта перанос сэнсу на іншы аб'ект, сублімацыя. Бо беларуская навука слепа капіруе рускіх сваіх, так бы мовіць, калегаў. Ну, заходнікаў таксама. Але што тычыцца суверэнітэта, то пагроза суверэнітэта з захаду зыходзіць мінімальная, а вот пагроза з усходу это была велізарная пагроза, паколькі гэты ўвесь пераварот, які збіраліся зрабіць Бабарыка, там Тихановская, Цыпкава, вось, ну, яны былі все інспіраваныя Масквой, таму мы добра ведаем, што, кажучы пра захад, трэба мець на ўвазе, і слухаючы пра захад і пагрозу захаду, трэба мець на ўвазе пагрозу з усходу. Вось. А беларуская навука, што навука? Она слепа капіруе тое, што адбываецца на ўсходзе, у Расіі з навукай. А там з навукай таксама адбываецца, ну, не вельмі добрая рэч. Вось. А пра сваё беларуская навука проста ўжо нібыта так і забылася і нават баіцца пра сваё нагадваць, таму што, ну, не дай Бог, яшчэ прызнаюць якімі экстрэмістамі ці тэрарыстамі. Вось. Та лепш прамаўчаць і не ўзгадваць пра свае, так сказаць, дасягненні, карані, пра свае папярэднія працы. Ну, перасядзім гэтыя падзеі, а там, калі надо будзе, ужо тады пры новых абставінах, ужо тады, можа быць, пачнем нармальна працаваць. Так думаюць у колах беларускай навукі. Таму пры такіх умовах нічога значнага ад навукі чакаць не варта, правда ж? І мы не чакаем даўно. І дзіўна, што Лукашенко чакае. Ён нават час ад часу збірае гэтых навукоўцаў, асабліва ў канцы года. Ну, іх там некаторых узнагароджвае, слухае, што яны там скажуць. Але ў гэтым годзе ён іх добра пакрытыкаваў, мякка кажучы. Вось. Шкада, што не паказалі Марзалюка. Можа, яго і паказалі, толькі ў нарэзцы я яго не бачыў. А у яго такі яскравы твар заўсёды на гэтых паседжаннях. І па гэтаму твару мы можам сказаць, ці ўсё запушчана ў беларускай навуцы. Вось. Ці, наадварот, беларуская навука ўжо неўзабаве дасць ашаламляльны вынік. Варта толькі было паглядзець на твар Марзалюка падчас выступу Лукашэнкі. Мы ўсё зразумелі. На жаль, я яго не ўбачыў. Ну, а сёння Лукашенко едзе ў Кыргызстан на паседжанне саміт АДКБ, а папярэдне сустракаецца з Пуціным, і актыўна ён, трэба думаць, працуе над мірнай дамовай паміж Расіяй і Украінай. І думаю, што нейкія зрухі ў гэтым накірунку могуць быць, але пабачым. Толькі ён, значыць, узгадаў пра суверэнітэт і незалежнасць, як адразу, значыць, рушыў да Пуціна узгадняць
узаемныя пазіцыі. Ну, вот такі у нас суверэнітэт. А вы што думаеце наконт беларускай навукі і беларускага суверэнітэта? Напішыце, калі ласка, вось у адказах на гэта відео, у каментарах. Да пабачэння. Дзякуй за ўвагу.